25 ліпеня 1926 года зборная Оршы па футболе упершыню з'явілася на рэспубліканскіх спаборніцтвах. Увогуле, першы матч па футболе ў Оршы быў згуляны яшчэ ў 1918 годзе. Праўда, дакладнай даты мы не ведаем. У той ваенны час ніхто не чакаў, што гэта будзе важная дата і, адпаведна, не запісаў падрабязнасцяў. Але гэта можа азначаць, што ўжо ў 18 годзе ў нашым горадзе было як мінімум 22 футбалісты і як мінімум 2 каманды. Адпаведна, зборную ўжо было з каго збіраць. Тагдашнія футбольныя каманды мелі свае асаблівасці. Па-першае, ствараліся яны па месцы працы. Па-другое, дакументацыя клубаў вялася выключна на беларускай мове. Больш за тое, гарадская спартовая рада раіла тым, хто не ведае мову, як мага хутчэй падцягнуць свой узровень. Футбол і патрыятызм. У 1926 годзе ў краіне распачалося першае, яшчэ неафіцыйнае першынства па футболе. Яно адбывалася ў кубкавым фармаце, па сутнасці на вылет, і аршанцы выступілі там выдатна. Мы ведаем толькі пра 2 матчы, якія згулялі нашы землякі. Першы матч са зборнай Мінска. Газета «Звезда» апісвае гэты матч такім чынам. Мінчукі былі не згуляныя і не трэніраваныя, але для аршанцаў гэта ўсё адно быў сур'ёзны супернік. Гульня ішла больш-менш роўна, і аршанцы змаглі перамагчы толькі ў дадатковы час. У выніку перамога 4-3. Дзякуючы перамогі над мінчанамі, аршанцы выходзяць у фінал, дзе сустракаюцца з бабруйчанамі. Калі першы матч адбываўся на тэрыторыі будучага парка Горкага, тады гэта быў губернскі сад, то з бабруйчанамі нашы гуляюць на стадыёне Харчавік, дакладней, на месцы будучага стадыёна Харчавік. У першым тайме фіналу перавага была на баку аршанцаў, як пішуць відавочцы. Але нашыя землякі не наносілі удараў па браме суперніка, а ў другім тайме бабруйчане ўзялі сябе ў рукі і забілі 2 галы на 80-й і 85-й хвілінах. Такім чынам, аршанцы сталі віцэ-чэмпіёнамі першага ў краіне, хай сабе тады яшчэ неафіцыйнага, хто ж яго мог зрабіць афіцыйным, першага неафіцыйнага чэмпіянату краіны па футболе. Ну і апошняе. Для аматараў гісторыі футболу, скажу па сакрэце, мне насамрэч прасілі пра гэта яшчэ не паведамляць. У гэтым годзе вас чакае велізарны сюрпрыз. Сачыце за навінамі на сайце Орша.eu. А каб іх не прапускаць, падпішыцеся на гэты канал альбо на любую з нашу старонку ў сацыяльных сетках, унізе там ёсць спасылкі. Праўда, памятайце, што гэта лепш рабіць, калі вы ў бяспецы.